Час ад часу Александр Лукашенко адкідвае логіку ды парады спецыялістаў і пачынае прымаць важныя рашэнні, абапіраючыся выключна на свае жаданні. І ў гэтага нават з'явілася афіцыйная назва – пераход на ручное кіраванне. Вспомните шквал критики наших псевдолибералов за ручное управление отдельными вопросами. Но сегодня без этого не обойтись. Ад народа ж Лукашенко патрабуе, каб той проста працаваў і не лез не ў свае справы. Ничего не надо выдумывать. Пришел, отработал, пошел домой. Суббота, воскресенье отдохнуть. Ничего от вас больше не требую. Все остальное мы будем решать сами. Але многія з рашэнняў Лукашэнкі аказваліся вялікімі памылкамі і часам нават прыводзілі да сур'ёзных трагедый. І зараз мы згадаем такія выпадкі і раскажам, чаго гэта каштавала звычайным беларусам. Калі Віктор і Дмітрый Лукашенко былі школьнікамі, іх бацька думаў пра кар'еру і рабіў першыя крокі ў палітыцы. Выхаваннем і вучобай хлопцаў займалася пераважна іх маці Галіна. А вось калі ў яе законнага мужа з'явіўся пазашлюбны сын Мікалай, то тут ужо Лукашенко цалкам пагрузіўся ў справы малога. Калі сын пайшоў у школу, Александр Лукашенко упершыню ў жыцці на свае вочы ўбачыў, як працуе пабудаваная ім сістэма адукацыі, і яму не вельмі спадабалася. Па меры таго, як Мікалай рос, прэтэнзій у яго бацькі станавілася ўсё больш, і ў выніку гэта прывяло да кардынальных зменаў. У красавіку 2017 года Лукашенко, выступаючы з пасланнем у парламенце, паскардзіўся на школьную праграму. Маўляў, яна занадта складаная і вучням нічога не дае, акрамя скаліёзу і склерозу. Александр Михайлович, займитесь немедленно. Вы же здоровый человек, человек президента. Напишите эти учебники, соберите людей, дайте людям нормальные подручники по физике и математике. Это же ненормально, мы же издеваемся над детьми. Жарко говорит, слушайте, в армию некого брать. В армию некого брать. Дети во что превратились? А почему они у нас стали горбатыми, сколиоз, склероз и прочее в 15-17 лет? Мы их угробили, понимаете? А далей ён перайшоў да больш канкрэтнага пытання – пачатку заняткаў у школах, прывёўшы прыклад свайго малодшага сына. С 9 часов надо начинать учебу в школе. И не смотреть на то, что родителям сложно в школу отправить ребенка, потому что они раньше идут на работу. Час утром ребенку поспать, это что стоит? И меня все убеждают, что нет, это нормально. Ну ладно, уже в 10-11 классе. Но малышам этим, куда же мы их? Они все равно раньше 11, пол-12 не лягут спать. Они же телепаются по дому, а где еще и бесконтрольно, таки в первом часу. И ему надо в 6 часов проснуться идти. Спрашиваю свою, слушай, ну а как на первом уроке? Да папа, ничего, все спят, и я там прикорну немножко. Я говорю, слушай, ты же сын президента, нельзя так. Ну, спать хочу. Безобразие в школе, в элементарных вещах. Патрабаванне Лукашэнкі сустрэла шквал крытыкі. Людзі скардзіліся, што калі заняткі будуць пачынацца пазней, то бацькам давядзецца спазняцца на працу. На інтэрнэт-форумах прапаноўвалі змяніць расклад толькі ў школе Астрашыцкага гарадка, дзе вучыўся Мікалай, і не дурыць галавы іншым беларусам. Ды і ва ўстановах адукацыі з 2 зменамі таксама ўзвылі, бо па новых раскладах урокі заканчваліся б амаль ноччу, але звычайных людзей ніхто не збіраўся слухаць, бо ад ранніх пад'ёмаў цярпела галоўнае дитя краины. Для того, чтобы человек усваивал материал, он должен себя хорошо чувствовать. Поэтому мне кажется, что здесь цель – здоровье детей и способность усваивать материал. А не то, что он первый час там раскачивается, спит, полуспит и так далее. Кто с этим будет спорить? Никто. Так делаем мы это или нет? Вот из чего надо исходить. Родители скажут, вы знаете, а вот нам там работа, нам туда-сюда. Ну, знаете, если настоящие родители, то они ради ребенка готовы сделать все. У выніку з новага навучальнага года першыя заняткі ў беларускіх школах сталі пачынацца не а 8, а ў 9 гадзін раніцы. Праўда, не ва ўсіх. У большасці дырэктары хітра абышлі самадурскае патрабаванне і сталі называць першыя заняткі факультатывамі. Пасля падзей 2020 года Лукашенко стаў больш дбаць пра патрыятычнае выхаванне ў школах, чым пра адукацыйны працэс. Таксама ён знішчыў прыватныя школы, дазволіўшы працаваць лічаным адзінкам. Напрыклад, прадказальна перажыла зачыстку сталічная прыватная
прыватная гімназія, якую скончываў усё той жа Мікалай, а заснавальніца гэтай установы і атрымальніца даходаў ад яе гэта Мікалаева маці Ірына Абельская. У наступным 2018 годзе Лукашенко зноў прыняў непапулярнае рашэнне. Мінскія ўлады хацелі на год абмежаваць продаж алкаголю ў начны час, і логіка была ў тым, каб людзі хадзілі ў бары, калі хацелі выпіць чаго мацнейшага. Эксперымент, на думку чыноўнікаў, павінен быў стаць добрай прафілактыкай здаровага ладу жыцця і крокам у барацьбе з п'янствам. За падобныя абмежаванні даўно выступалі і ў міліцыі. Сілавікі даводзілі, што кожнае чацвёртае злачынства ў краіне здзяйсняецца ў нецвярозым стане, а калі браць забойствы і разбоі, то тут 80% выпадкаў звязаныя з алкаголем. Акрамя таго, чыноўнікі наракалі на шматлікія скаргі жыхароў сталіцы, якія жывуць каля начных крам і церпяць ад крыкаў і мардабояў. Аднак галоўным крытыкам рашэння аказаліся не вытворцы алкаголю і не гандлёвыя сеткі, якія хацелі пакінуць без выручкі, а ніхто іншы, як Аляксандр Лукашенко. Ён загадаў цягам сутак адмяніць усе абмежаванні, а рашэнне чыноўнікаў назваў бязглуздым. Мы сегодня закрыли эту продажу. Это что, мы что-то выиграли? Если уж откровенно говорить по деньгам, по бюджету и так далее. Начинаю разбираться, кто внес. Милиция обратилась в правительство, правительство рекомендовало провести эксперимент. Слушайте, какой эксперимент? Эксперимент проводят, если не знаешь, что будет на выходе, чтобы попробовать. Ну мы же уже это сполна попробовали, я только что сказал. Какой эксперимент? Это безмозглое решение правительства в виде эксперимента. Ну, наверное, чтобы угодить там милиции и так далее. Лукашенко апеляваў да савецкага сухога закона, які не прынёс станоўчага выніку, і заклікаў змагацца з алкагалізмам не забаронамі, а прапагандай здаровага ладу жыцця. Аднак падобна, што прычыны яго чарговай адмены трэба было шукаць выключна ў эканамічнай плоскасці, бо дзяржава атрымлівае велізарныя грошы ад акцызаў і вытворчасці алкаголю. Разам з адменай абмежаванняў на продаж спіртнога Лукашенко асабіста паставіў крыж на яшчэ адной прапанове сілавікоў. Прычым сёння гэта можа гучаць дзіўна, але ідэя Міністэрства ўнутраных спраў была сапраўды важнай і карыснай для беларусаў. У міліцыі падлічылі колькасць бытавых злачынстваў і жахнуліся, бо штогод сілавікі рэагавалі на 120 000 хатніх скандалаў. Прычым пры дзейнай сістэме ў 3/4 выпадкаў вінаватыя заставаліся беспакарнымі, а пабітыя жонкі праз пагрозы мужоў-тыранаў забіралі з міліцыі заявы на іх. Таму Міністэрства ўнутраных спраў у ліпені 2018 года распрацавала законапраект аб супрадзеянні хатняму гвалту. Міліцыя хацела атрымаць магчымасць прыцягваць да адказнасці вінаватых без заявы ахвяры. Аднак у законапраекта, які на паперы выглядаў актуальным і прагрэсіўным, з'явіўся ўплывовы праціўнік. Яго імя і прозвішча вам добра вядомае. Вот понимаете, где-то кто-то брякнул о противодействии насилию в семье. Это модная сейчас формулировка на Западе. У них скоро семей не будет. У них уже мужик на мужике женится или замуж выходит, вы это знаете. Детей некому рожать. А мы у них заимствуем какие-то нормы поведения в семье. Ды і ўвогуле выглядала, што Лукашенко нават не стаў унікаць у сутнасць прапановы сваіх падначаленых, бо ён чамусьці вырашыў, што закон супраць хатняга гвалту у першую чаргу накіраваны на выхаванне дзяцей. І гэта Лукашенку абурыла. Ён цынічна заявіў, што ў Беларусі свае традыцыі, а дзяцей біць рэменем часам бывае і карысна. Тут жа ён пахваліўся, як такім чынам выхоўваў свайго старэйшага сына Віктара. Я не сторонник того, чтобы наказывать детей. Ну, Виктору часто получал он от меня как старший. Младшего я вообще, ему 15-й год, я никогда его не наказывал. Он этого не заслуживал. А ему подкидывал. А средний Дима, он уже видел, как Вите попадало. Он ровненько стоял рядом. Он уже не дергался. У выніку праект закона завярнулі і больш да яго ніколі не вярталіся, але ж праблема нікуды не падзелася. Толькі па афіцыйных даных штогод у Беларусі рэгіструецца каля 80 000 паведамленняў аб хатнім гвалце. Гэта мінімум 219 фактаў штодня, а кожнае трэцяе забойства ў Беларусі здзяйсняецца не нейкімі там бандытамі, а рукамі блізкіх людзей.
Калі і папярэднія рашэнні Лукашэнкі выклікалі ў беларусаў адносна ціхае абурэнне, то іншая яго ідэя прывяла да маштабных пратэстаў. У першай палове 2010-х улады задумаліся пра вяртанне савецкіх практык у дачыненні да беспрацоўных. Вядома, пра зняволенне гаворкі не ішло, аднак так званых дармаедаў за іх лад жыцця прапанавалі караць рублём. І гэта прывяло да падпісання Аляксандрам Лукашэнкам у красавіку 2015 года дэкрэта аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства. Ён прадугледжваў кампенсацыю сацыяльных паслуг тымі, хто не плаціць падаткі. Калі простымі словамі, ад кожнага беспрацоўнага дзяржава хацела атрымаць каля $200. Это первый шаг, так это людям показали, что граждане, каждый должен трудиться. Нам надо вытянуть из общества бездельников, тунеядцев, пьянтосов и варюх. Выглядала дзіка, бо ва ўсім свеце дзяржава плаціць грошы тым, хто часова не мае працы, каб яны маглі перабіцца, пакуль ім не знойдзецца работа. А ў Беларусі вырашылі ўсё зрабіць наадварот. Прычым многім лісты шчасця прыходзілі памылкова. Людзям даводзілася абіваць парогі розных інстанцый і даказваць чыноўнікам, што яны насамрэч маюць працу альбо падставы для вызвалення ад падатку. Насуперак публікацыям у СМІ Лукашенко заяўляў, што незадаволенасць яго дэкрэтам мінімальная. Мы провели тщательное исследование, как мне тоже докладывали. Ну, а какая часть населения возмутилась этим документом? Так, как и ожидал. Это небольшая часть, ну, несколько тысяч, скажем, человек, но очень активная. У выніку, у лютым 2017 года сітуацыя вылілася ў акцыі пратэсту, якія прайшлі па ўсёй Беларусі. Яны былі настолькі масавымі, што прайшлі нават у невялікіх райцэнтрах кшталту Кобрына і Рагачова. У Мінску і абласных гарадах на вуліцы выйшлі тысячы чалавек. Сілавікі спачатку абмяжоўваліся выбарачнымі затрыманнямі лідараў пратэсту, а прапаганда спрабавала давесці, што людзі проста не разумеюць сэнсу збору, і дзяржава насамрэч патрабуе ад беспрацоўных не так і шмат. Государство многого не требует. Просто выйти из тени. Всего 20 базовых в год. И не с безработных, как это пытаются сейчас представить так называемые независимые СМИ, а с очень трудоспособных, активных, успешных людей. Они тоже делают свое дело. И наверняка делают хорошо. Кто-то ремонтирует квартиры, кто-то чинит автомобили в гараже, кто-то работает на стройке за границей на здоровье. Просто нельзя жить в обществе и быть свободным от него. Але ж беларусы не пачулі аргументаў БТ. Акцыі пратэсту станавіліся больш шматлюднымі, а да патрабаванняў адмены дэкрэту дадаліся і палітычныя лозунгі. Спачатку Лукашенко казаў, што сваіх рашэнняў адмяняць не будзе, і па звычцы абвінавачваў пратэстоўцаў у замежным уплыве. Аднак у сакавіку ён заявіў аб прыпыненні дзеяння свайго дэкрэта і адтэрміноўцы выплаты збору на год. Как можно было переложить организацию исполнения декрета на налоговиков, которые не нашли другого выхода, как направить всем извещение о том, что они до 1 марта должны уплатить эту несчастную пошлину, внести платежи. Каждый председатель райисполкома, глава администрации в городах, районных администраций, это их прежде всего работа, а контроль за губернатором и мэром Минска. У вас там должны быть эти списки бездельников, которых надо заставить работать. А честных людей не надо было трогать вообще. Нягледзячы на тое, што дэкрэт быў пастаўлены на паўзу, яго дзеянне фармальна працягвалася, таму пратэсты не спыніліся. Так, 25 сакавіка на дзень волі ў Мінску затрымалі каля 1000 чалавек. Акцыі канчаткова спыніліся толькі летам, калі грамадзянам пачалі вяртаць ужо сплачаны збор. Вынікам пратэсту стаў новы дэкрэт Лукашэнкі, прыняты ў студзені 2018 года. Фактычна ён адмяняў дзеянне папярэдняга і спыніў спагнання падатку з непрацуючых грамадзянаў. Але ў той жа час дакумент прадугледжваў аплату камуналкі ў поўным аб'ёме і абмежаванні на іншыя дзяржаўныя паслугі. У 2012 годзе Лукашэнку уласнаруч давялося адмяняць не нейкі загад ці дэкрэт, а вынікі нацыянальнага адбору на Еўрабачанне.
Згодна з імі на міжнародны конкурс павінна была паехаць лаўрэатка славянскага базара і самая маладая заслужаная артыстка Беларусі Алёна Ланская. Але здарыўся скандал. Аказалася, што вынікі галасавання былі сфальсіфікаваныя прадзюсарам Ланской Дмітрыем Баранавым, які паралельна займаў пасаду топ-менеджера белтэлерадыёкампаніі. Ён загадаў даць у жывы эфір непраўдзівыя звесткі пра перамогу сваёй падначаленай, хаця насамрэч гледачы аддалі перавагу гурту Light Sound. Розгалас дайшоў ажно да Лукашэнкі, які абрынуўся на кіраўніцтва БТ з крытыкай. Результаты подтасовали, не знаю зачем. Подставили эту девчонку, талантливую певицу. Не знаю, как вы с ней будете разбираться сейчас. И обидели этих ребят, которые фактически оказались по вашим критериям победителями. Еще раз подчеркиваю, вопрос справедливости. Сказали, будет так. Почему сделали наоборот? Па выніках нарады вымовы атрымалі тагачасныя кіраўнік БТ Геннадзь Давыдзька і міністр культуры Павел Латушка. На Еўрабачанне паехаў усё ж гурт Light Sound, але гэта скончылася правалам, бо гурт не здолеў выйсці нават у фінал конкурсу. А так мы действительно угрохали огромные деньги. Это вот еще можно было поддержать больше компаний, чем здесь. А результат никакой. На наступны год ад Беларусі на Еўрабачанні спявала ўсё ж Алёна Ланская. На яе нумар кашалёк Лукашэнкі Александр Шакуцін патраціў каля $1 мільёна, але гэтага хапіла толькі на 16е месца. Часам Лукашенка ішоў на прынцып і прымаў рашэнне, не звяртаючы ўвагі на іх шкоду. Восенню 2021 года Беларусь накрыла 4-я хваля каранавіруса, якая аказалася маштабнейшай за папярэднія, нягледзячы на шматлікія аптымістычныя заявы Лукашэнкі аб перамозе над пандэміяй. І гэта вылілася ва ўвядзенне Міністэрствам аховы здароўя з 9 кастрычніка абавязковага масачнага рэжыму. Раней за невыкананне ковідных абмежаванняў адказвалі толькі юрасобы. Цяпер жа міліцыяй і штрафамі сталі пагражаць і простым грамадзянам. Апазіцыя паралельна вяла сваю гульню. У сацыяльных сетках і месенджерах быў запушчаны чэлендж пад назвай «Насі маску, калі ты супраць Лукашэнкі». Логіка была простай. Беларусаў заахвочвалі абараняць сябе ад смяротнай хваробы, пакуль дзяржава адмаўляла яе небяспеку. Аднак абавязковы масачны рэжым у Беларусі не пратрымаўся і 2 тыдняў, бо быў адменены асабіста Александрам Лукашэнкам. Ён зладзіў эмацыйны разнос сваім міністрам и обвиноватил их у подыгрывания политичным ворогам. Почему подняли гвалт на всю страну? Почему милицию мобилизовали на проверки масочного режима, щупаете везде, даже женщин не щадя? А где это министр? Я же вас предупреждал. Вам что, нечем заниматься? Вы почему закон нарушаете? У нас нет закона такого, который дает вам право ощупывать, осматривать и ловить людей и снимать намордники. Вы кому подыгрываете? У выніку 22 кастрычніка масачны рэжым не проста адмянілі, а з транспарту і іншых устаноў сталі здымаць абвесткі пра выконванне мераў бяспекі. Праз некалькі дзён Лукашенко зладзіў паказальны візіт у бальніцу ў Лідзе, дзе хацеў зайсці ў чырвоную зону без маскі, а пасля заўваг міністра Пеневіча ён пакрыўджана стаў пырскаць сабе ў твар антысептыкам. Не дает работать. Ну давай я делаю эту, господи мой, что за Пеневич? Я вот без маски стою здесь, это еще так? Да. И нос обожниться главное. Ну так поджал уже куда больше. Не, обжать. Слушай, сам ходил без маски всю жизнь. Все спортно. Это когда губернатором стал. Ну давай побрызгаю на руки, господи. Нос обожните. Что, еще и нос? Обжать. Вот. Может, побрызгай на меня, на. Чтоб ты уже ничего не говорил, вот все, побрызгал. Куда идти? Пры гэтым ахвярай пандэміі стаў і сам Лукашенка. Ён ажно двойчы расказваў пра перанесены на нагах каранавірус. А ў 22-м годзе ён нават усім параіў перахварэць на омікрон, каб выпрацаваліся антытелы. Один то ли американский, какой-то западный специалист заявил: слушайте, ну если омикрон такой легкий вирус, ну давайте переболеем все, и это будет вакцина для нас. Идеально, вот с моей точки зрения, идеальное предложение.
Сёння Александр Лукашенко сцвярджае, што яго шлях барацьбы з ковідам аказаўся унікальным і найлепшым у свеце, бо навукоўцы даказалі невысокую эфектыўнасць лакдаўна і некаторых іншых абмежаванняў. Аднак поспех лукашэнкаўцаў трымаецца на засакрэчванні і замоўчванні сапраўдных лічбаў бяды, а гэтыя лічбы проста страшныя. Залішняя смяротнасць у Беларусі з 20 па 22 год склала больш за 90 тысяч чалавек, а гэта ў 12 разоў перавышае афіцыйныя даныя, і па гэтым паказчыку Беларусь найгоршая ў Еўропе. Дзясяткі тысяч людзей памерлі страшнай смерцю проста таму, што Лукашенко упарта не прызнаваў сваіх памылак. Гэтай вясною беларусы добра адчулі наступствы яшчэ аднаго рашэння Лукашэнкі. З паліц крам раптам пачала знікаць бульба, а тая, якую яшчэ можна было купіць, была ці то кепскай якасці, ці то відавочна гнілая. Гэтая надзвычайная з'ява выклікала хвалю абурэння і нарадзіла дзясяткі вірусных ролікаў у сацыяльных сетках. Чыноўнікі спачатку па звычцы ўсё адмаўлялі і казалі, што ў крамах усё ёсць, трэба толькі пашукаць. Аднак у выніку Лукашенко быў вымушаны прызнаць праблему, адразу были знойденные и виноватые. Понимаете, есть сложности. Вы хотите подешевле свое в магазинах, и я тоже хочу, чтобы это было. А крестьяне хотят дороже продать, чтобы хоть немножко и зарплата была, удобрения купить, посеять быстрее. А в России в 3 раза дороже. Вот они и начали продавать где дороже. Але ж калі сяляне заўсёды шукаюць, куды прадаць бульбу даражэй, то чаму яна прапала толькі цяпер, а разам з ёй цыбуля, капуста і морква? На самай справе дэфіцыт папулярнай гародніны ўзнік пасля таго, як асабіста Лукашенко вырашыў пайсці насуперак законам эканомікі. Восенню 22 года на фоне росту інфляцыі, звязанага з пачаткам вайны ва ўкраіне і прыняццём шматлікіх санкцый, ён увёў ручное кіраванне цэнамі ў крамах. Решение 6 числа запрещается всякий рост цен. Запрещается. С сегодняшнего дня. Не завтрашнего, а сегодняшнего. Чтобы за сутки не накрутили цены. Поэтому с сегодняшнего дня рост цен запрещается. И не дай бог кто-то у себя по бухгалтерии, кто-то проведет задним числом чего-то. Какие-то расчеты, перерасчеты. Эмацыйны спіч выліўся ў прыняцце знакамітай пастановы Саўміна Беларусі пад нумарам 713, якая ўвяла гранічныя надбаўкі для імпарцёраў і гандлю. Паралельна Дзяржкантроль пачаў ладзіць маштабныя рэйды па гандлёвых сетках і штампаваць крымінальныя справы і паказальныя суды. Напрыклад, у Магілёве за павышэнне цаны на сыр на 26 копеек дырэктару крамы далі 2 гады турмы з адтэрміноўкай. У выніку вытворцам, каб зарабляць і плаціць нармальныя заробкі сваім работнікам, даводзілася ісці на хітрыкі. Каб зменшыць сабе кошт, яны ішлі на пагаршэнне якасці альбо на змяншэнне вагі ці аб'ёма канчатковага прадукта. Што тычыцца гародніны, то беларускія фермеры скарысталіся неўраджаем у Расіі і прадалі ўсё туды, а што тычыцца стабілізацыйных фондаў, то праз абмежаваныя цэны туды адгружалі прадукцыю кепскай якасці. Дайшло да таго, што бульба, прыдатная хіба што для свіней і ролікаў у тык-току, трапляла на паліцы супермаркетаў. Дзяржава па звычцы стала пагражаць. Лукашенко вінаваціць фермераў за іх жаданне зарабіць, Дзяржкантроль пагражае крамам закрыццём, калі ў іх не будзе добрай гародніны, а заронкі крычаць на простых беларусаў, што яны раз'еліся. Новы прэм'ер-міністр Александр Турчын амаль адразу пасля прызначэння пачаў праводзіць ідэю істотнага скарачэння спісу тавараў, на якія дзяржава рэгулюе цэны. Гэтая ініцыятыва спачатку не асабліва спадабалася Лукашэнку, аднак у выніку пералік зарэгуляваных пазіцый усё ж скараціўся з 331 да 211, то бок амаль на траціну. Выходзіць, і тут улады нарэшце зразумелі тупіковасць сваіх рашэнняў, а план Лукашэнкі на гэты момант вельмі просты – трошачкі пацярпець. Поэтому если кто-то уж переживает за картофель, месяц выдержим, но без картофеля не будем.